Калі вясною закукуе, зязюля ў лесе раніцой, ты прыгадай вясну другую, сустрэчы нашыя з табой. Згадай усё, што сэрцу мніла, што сэрцу дорага было. Забудь, што ўсё адгаманіла, адгукавала, адышло. Згадай усё, што нам жадала, зязюля гучнаму гушчары. Забудь, што ў хованкі гуляла, жаданне з намі да зары. Забудь, што рэху не вярнуцца, ні да цябе, ні да мяне. Забудь, хай сэрцы адгукнуцца, адно другому па вясне.